з вас не глядзеў саду? Я просила вас поравнать образы саду у книги роду 2 и у песни. Это вельмі важная рэч, каб мы гэта зразумелі, тому што сапраўды гэта адзін з ключавых вобразаў у песню. Вот як мы з вами побачили мінулыя 2 разы, так, што гэтыя асноўныя вобразы ў песню, якія б самастойныя яны не былі, яны вельмі моцна завязаныя на нейкіх парадыгмальных біблійных вобразах, старажытных, ранейшых. І таму вот гэтаксама як вобраз мужчыны-жанчыны все роўна базуецца, грунтуецца на першым вобразе з кнігі роду 2-3, і зрэшты там іншыя. Гэтаксама сад грунтуецца вельмі моцна на тым вобразе. І мы пачалі вельмі добра пра гэта з вами мінулы раз казаць, бо мінулы раз мы ўжо побачили, што песня у вялікай ступені інверсія кнігі роду. Яна як бы вяртае тое, што адтуль было забрана. Яна ацаляе тое, што там было разборана. Яна вялікая, і калі мы не усвядомім вот гэтай гульні паміж тэкстамі, то мы прапусцім, безумоўна, песню вельмі моцна. Нам эту внутреннюю рифмованность гэтых кніг трэба разумець вельмі добра. І таму я і прасіла вас якраз зрабіць гэтае практыкаванне, пачытаць, знайсці сад. Мы казалі пра сад з кнігі роду 2 мінулы раз, так? А я вас прасіла паглядзець, які сад у песні. Вы выматлую песню читали, так? Калі народу практыкаванне не зрабілі. Якая розніца кідаецца ў вочы паміж тымі садамі? Пра падабенства вы казалі много, так? Казалі. А якая розніца паміж імі? Чым сад у песні адрозніваецца ад сада ў кнізе роду? Яго закликаюць вяртацца. Можа сюды фраза «вяртайся в мой сад» ці ў свой сад. Чым адразу вы гэтыя добрую, вельмі цікавую, такую важную рэч заўважылі, канцэптуальную. Сад у кнізе роду страчаны, сад у песню ёсць, у яго можна прыйсці, у яго можна вярнуцца. Яшчэ што? Бачыце, яны абодва, то, што мы паглядзелі больш-менш мінулы раз, яны абодва сады адасобленыя. Памятаем, якія характарыстыкі саду? Сад адасоблены. Сад – гэта замкнёная прастора, гэта мадэль сусвету, але гэта мадэль сусвету, якім кіруе чалавек. Гэта не бязмежны велізарны космас, гэта космас гэтага чалавека, які ён можа не толькі арганізоўваць так, як ён хоча, не толькі надаваць яму сімволіку тую, якая яму зразумелая і важная, але і які ён можа даглядаць. Вот это тое, што даглядаць, мы памятаем, это адзін з ключавых момантаў кнігі роду 2, так? Даглядаць сад. Сад чалавек даглядае, это галоўная задача чалавека. І калі мы яе зноў-такі экстрапалюем, эту задачу конкретно з кнігі роду 2, задача чалавека даглядаць сад, абрабляць сад і даглядаць яго, гэта пераносіць нас на вельмі вялікі ўзровень разумення задачы чалавека. Мы казалі, што чалавек – это садоўнік, але ў якім сэнсе садоўнік? Ва ўсіх тых сэнсах, у якіх мы разумеем сад у кнізе роду, у гэтых жа сэнсах мы разумеем прызначэнне чалавека. Даглядаць сад – это значыць даглядаць сусвет. То есть гэта задача чалавека. І таму ў гэтым сэнсе ён універсальны. Бо гэта гаворка заўсёды ідзе, калі гаворка ідзе пра гэты малы канкрэтны сад, гэта як малая канкрэтная праекцыя
вялікага чалавека і вялікага сусвету. Гэта зразумела, потому што гэта важны элемент, каб мы яго не прапусцілі. Таму што па вялікім рахунку, гэта таксама як сад ёсць мадэллю свету, гэта таксама задача абрабляць сад выходзіць на задачу даглядаць і абрабляць, рабіць штосьці, трансфармаваць, ахоўваць сусвет. І такім чынам, калі мы казалі шмат разоў з вами, што адна з асноўных канцэпцый чалавека ў свеце у гэтых гісторыях лінгвістычнай традыцыі кнігі родаў 2.11. А сусвет залежыць ад чалавека. Калі ў кнізе роду 1 мы бачым, што проста дасканалы, завершаны, ідэальны свет аддаецца чалавеку на яго пэўны спажытак, ці на гульню, калі хочаце, то увесь свет, як ён будзе развівацца, залежыць ад чалавека. І тое, што ён залежыць ад чалавека, закладзена ў гэтай задачы чалавека даглядаць сад і ахоўваць яго, абрабляць сад і глядзець яго. І гэта, оно нікуды не дзяецца ў любым разуменні сада. То есть гэта адна з важных рэчаў. Таму мы заўсёды бачым, што сад адначасова, гэта ён прыватны, як прыватны чалавек, ён чысці гэты сад, але ён універсальны, таму што гэта сусвет. То есть тое, што можна казаць пра прыватны сад, можна казаць пра сад увогуле, пра сад як з'яву. Такім чынам, любы сад, незалежна ад таго, это песня ці пароду, гэта сусвет. І зноў-такі абодва тэксты гавораць пра сад як пра і першасны сад. І вот вы кажаце, што сад, якім трэба вяртацца, але гэты сад заўсёды, чаму яго заклікаюць вяртацца? Таму што мы не там. Зноў-такі сад, які пэўным чынам, з якога мы пэўным чынам выключаны. І от калі вы уважліва чыталі песню, вы бачыце, што і яна, і ён, так ці інакш, на пэўным этапе выключаныя з саду. Задача падзяліць сад, яна дзесьці стаіць. Але у яе сад, у яго сад. В ейным садзе яго няма, у ягоным садзе яе няма. Зноў-такі яны выключаны. І гэта дакладна, як паўтараецца гэта гісторыя з песні-песню, але яна прайграецца зусім па-іншаму. Як яна прайграецца, нам таксама з вами трэба паглядзець. Таму што гэта сапраўды гэта малы свет, ён нават тое, што сад завершаны, заключаны, і яно там у кнізе роду 1, кнізе роду 2 мы просто бачым ган, так? Просто ган, так? Ган это. То есть просто Эден это Эденский сад, так? Сад у Эден. Эден это некое нешта, у чым гэты сад знаходзіцца. Чай за ўсё тэрытарыяльна. Але просто ган, просто слово ган. Сад завецца ган, гэта ж самае слово, это асноўнае гебрайскае слово, оно нікуды не дзяецца. Ён у кнізе песню, тое, што падкрэсліваецца ягоная замкнёнасць, ён завецца ган на у таксама. Ган на у, это значит сад замкнёны. Можете гэта праверыць, калі ласкава 4.12. Сад замкнутый. Прочитайте разговор. Сад
сад замкнутий, сестра моя, невеста, наставление затуманное, запечатанное традиция. Бачите? Сад там все запечатывается. Сад замкнений. Да, ну, а при гэтым это вот якби ёсць яшчэ образ пардес, які слово, якое вы ведаеце, конечно же. Вы ведаеце, не. Пардес. Это персидское слово, якое якраз означає замкнений сад, якое, бачите, якраз грецькою адаптацією прийшло у європейські мови. Парадис. Так. Слово парадис, якое у європейській традиції еквівалент раю. З якої причини це еквівалент раю? З тієї причини, що воно таке, що він в библейных перекладах ранее в Септуагинте назовется, сад зовется парадизом. И вот поглядите, мы с вами читали, и вот можете теперь проверить в разных перекладах, или мы минулый раз глядели разные переклады, сад у Эдене, сад райский перекладают, просто так? Просто вот некоторые переклады игноруют слово Эден, просто пошел рай. Хоть Эден это не рай, вы разумеете, мы про Эден уже с вами казали. То есть Эден это знак, это некая местность. А пардес это вот в еврейской мове персицизм. И у персидской мове парадизами звались менавіта вот такие вот это пригожие замкненные сады. То есть не любой сад, вот, не просто вот сад, вот як мы там вот в колгасный сад по яблоке кто-нибудь ходит. То есть это якби не такий сад, это не буде парадис. А вот те сады, про які йде говорка у песня, это менавіта буде парадис. Вот это вот наявность персицизму, про що нам говорить. Це ми казали про датування тексту. Тексту, яким є персицизм, це написаний у той час, коли персицизми проникали в єврейську мову. Це поздній текст, який нам підтверджує ще поздній. Наприклад, там навіть ігрекізми є. І гэта вот это сад Пардес, это сад замкнёны, сад, які вот менавіта доглядаецца, у якім там павінна быць там все прыгожа, все гармонічна, все вот адлюстроўваць некую ідэальную, і вот зноў то, што мы казалі ўжо, што гэта ідэальнае спалучэнне прыроды і культуры. Сад гэта ёсць якраз месца, дзе сустракаюцца прырода і культура. Где культура вяртаецца, цивилизация вяртаецца до природы, а природа сливаецца з цивилизацией. И вот мы эту природу и цивилизацию, природу и культуру по-рознаму бачым, як яны прайграюцца у ейным садзе і у ягоным садзе у песні. И вот там будут розныя сады, жаночы сад и мужчынскі сад, умоўна кажучы, яны будуць розныя. И по-рознаму природа и культура будуць у гэтых садах таксама граць. Но мы это поглядзім больш уважліва. Потому что это сам по себе вельмі важный момент. Яшчэ, што вот, мы так само там уже з вами зачапляли воды, наколькі воды важныя в обидвох садах. Пам'ятаєте, у Еденському саді рака, якая з яго выходзіць, якая увадняе весь свет, адпаведна, якая ёсць крыніцаю жыцця для ўсяго свету. Ну и на 4 раки разделяется. У саде песня мы есть замкненная, есть разомкненная, есть живая вода, есть живые воды, да? Маем хаем. Да? Можем это так само написать, потому что так само маем вы уже, я сподіваюся, себе даете слово, я могу записать. Маем, да, когда? Вода. Вода, пам'ятаємо, що вода у єврейській мові, як і небо, буває тільки множного ліку. Маєм, немножко не влезе. Хаїм.
воды життя, калі хочаце, можна перакласці, але зрэшты перакладаць воды як множным лікам нема сэнсу, тому что мы все равно не можем по-еврейски сказать вода одиночная. Як бы мы не хотели, да? Воды есть. Это вот дзеля чаго я тут это вот проектор, я зараз скотчем выключу, потому что он еще меня греє. У вас не греє, а меня тут он еще греє. Это, памятаете, калі мы с вами глядели на такие абсолютно нечаканные параллели сумерских шлюбных текстов 30 тысячгодия до нашей эры и белорусских шлюбных гульняв записанных у 20 столетии, памятаете, так? Где подобные тексты. Я просто подумала, что можно протягнуть эту белорусскую параллель. Но я сподевалась, конечно, что вы почитаете и сделаете поравнание. Я вчера была в экспедиции, что меня как раз уразило, что просто вот эти Эденские сады есть часткой концепции некоторые организации просторы при католических церквах. Вот это вот, я просто тут, эта картинка нам не треба, это просто как кто-нибудь из вас коли познає, потому что это такие вот уникальный костел, белорусский, лучший. Это уникальный, потому что это пау-барокко, пау-классицизм. Это такие редкие стили. Лучший. Это близко от поставы. И він вельми интенсивно теперь обновляется. Вот так само, бачите, там стол обновляется. Вот это вот так само просто вот в ключном деле как бы огульной адукации. Это аутентичная фреска. Там все фрески обновлены. Это отдельная фреска, якая заховалась 18 століття. Бачите, фреска з хрустом, некогожденком. Ось. І от поглядите, що там робиться на заднем дворе. Эденский сад. Поглядите, альбо сад, вот замкненный сад, пардес. Гляньте, сад, муры вокруг сада есть, так? Пардес. Там вельми много скульптур. Там вот это еще вот тут вот что, это барельефчики, там такие как бы паунишечки. И там барельефы, но их там еще не хапает, потому что, здається, святар каже, что уже сюжеты его скончились на барельефе. И вот Олег зимний стрелился вчера, так, я бы ему порадовалась. Десяток других сюжетов на его барельефе. Вот глядите. Але что тут, что цікаво? Вода. Вот он, вот это вот плебанник, такие вот недоробленные, троху закинуты, а внутри вон что робится, бачите? Вода, кветки, деревья, там на низ. Бачите? Да. Это менавіта в образ біблійного саду. Мусорский костюм. Мусорные, это поставы, это не поставы, это Воропаева. Поставок якраз таки нема там пригоже вельми костюм, але поглядите, Воропаева зусім, от якби ось, яще так от, это недалеко, это поміж лучшими поставами Воропаева. Городок такий невеликий, з знищеною палацовою садибою. І от довелося туди зайти, а там то саме. Там меньшего по меру. Вот поглядите, бачите, вот это вот тут отсюда доброго времени вы бачите, что это не лучшее. Так? Что ураживает. Та самая концепция, докладно. Так? Ну вот вы будете здесь, я вот тут, коли пришла, сказала, они кажут, и у нас, в сенсі, тут природочно. Ну добре, только что маем хаем нема, так, живой воды нема. А тут, вон, гляньте, только заугодно. И это все, вот, ну это вот как бы один район, да? Это все близко. О, это Мосор. Это Мосор. Мосор, вот, и Мосор это почав, так? Все. Вот, это было просто вот как бы с большего отделя забавы, так? Как бы мы поглядели, что вот это вот образ біблійного саду, якби він не трансформується.
штосьці вот зачепилися основні речі. Вот это основні речі, вот там бачите, это косачок вельми много, это теперь якраз сезон кветки, потому что мы можем это все зачинить. Так. Но будет тогда трошки холоднее, я сподіваюся. Не будем мене врать. Вот. А вот там косачок много. Ці є кветки у саді у князероту? У князероту. А, у князерода нема, у песни есть. Так, можно теперь. Может, я уже дальше есть, потому что тут солнце в этой, не будет видно. Вот давайте поглядим на это, если лучше. Как вы просто конкретно поглядели, чем отличаются эти сады. Поглядели, вот сгадали в этой картине. Не было лучше, можно было какая-нибудь красивая. Давайте 5-1. Почнем. Как 5-1. Песни. Шел я в мой сад, это... Так, только что вот. Пришел я в мой сад, сестра моя, невеста, набрал миры с бальзамом моим, поел соток с медом моим, выпил вина моего молоком. Ешьте, пейте до пьяна, каханье. Что говорите? Що в этом саді, то, чого ми не маємо у князероду. У сада є плоди. Причому плоди вельми багаті. Плоди, поглядите, які. От ще бальзам, міра, мед, молоко, вино. Так, це все плоди саду. Гэта сад, ці можемо собі уявити там вино, мед і молоко у саді Едемському. Теоретично можемо, так? Щось вони там їли, щось вони там пили, і древи, які були древи у тому саді, у Едемському саді? Приємне на вигляд, для ока і добре для їжі. Ось яна приємність на вигляд і добриня для їжі развивается тут у песни. Бачите? Там яно сапраўды заявлено, то есть штось яны ели. Так? Вот мы до этой приемности и добрыні мы еще так само сегодня вернемся. Бачим, что тут вот вельми все яно развелось. Все, что было не сказано там, проговаривается тут. И проговаривается вот таким чином. Все приемное. И мира, бальзам, и мед, молоко, вино, вот все это самое приемное. А поглядите теперь, коли ласка, 4, 13, 14, это будет еще ярче. Это вот над этим пятым, коли вот их с другой, та самая сторонка. Можно, вот мы 12 прочитали, сад замкнутый, давайте вот далее. Все, что заходит с тебе, сад гранатовый, с выбранными плодами, с хною и нартом. Нарт и шафран, аер и корыца с усими древами ладанными, мира и алоэ, с усими налепшими бальзамами. Крыница у садах, колодец живой воды, потоки ливанские. Так. Что тут ураживает в этом вещи? Тут разностайность пирожки? Так, разностайность – это пиролик. Тут мы маем пиролик, и что было не забыто, что, до речи, только шафран и кипарис – это израильские природные. Все остальное, что тут называется, все привезенное. Все откульсти культивованное из інших країн. То есть только тут вели мало что своего. Некий ботаничный сад. Але некий по-перше, это не просто некий ботаничный сад. Ботаничный сад, я говорю, в Библии это не совсем. Але поглядите, коли перелічається все и ничего не забыто, это як Ноєвий куфр. Так, вот как все было тут, все в этом саде, вот все, что у свете растет, все, что пригожего у свете есть, все оно тут у нас. Только для рослинов, не для живых. Для рослинов, конечно. Тут не живел. Это рослинний Ноєвий куфер. Да? І яно ще говорить про універсальність нотики.
Вот это приватный сад, який універсальний, тому що тут весь світ. Такий, кажеться, ботанічний сад мало. Ботанічний сад завсюди в образу всього світу. Давайте 6.2 глянем. Хаканом спустился у свой сад, до града усёлками, каб пасвіцца у садах, каб збіраць лілеі. Каб збіраць лілеі. Можна, видите, что вот 2.1 так само глянуть. 2.1. Одразу так само будем увагу. Для нарцисс Шаронський лілея долина. Ну, Як лілея сярод церкви, так кохана ну все, то тут уже, это уже 2.2. Зрозуміло. Бачите, що у нас? Кветки. Вот то, что мы побачили в этих наших сучасных эдемских садах, еще и клетка та сама. Правда, это не факт, что это менавіта нарцисс. Но в некоторых перекладах тружа. Я думаю, это не упевнена, что это за кветка. А то в сучасной мове это ближе до нарцисса, а що воно значило? Не певно, так? Але у кожному випадку. У нас не було кветок в Едемському саді. В Едемському саді росли древа. Коли говорка була до саду, пам'ятаєте, там було трава і кустов'я. Значить, ми собі уявляємо траву, уявляємо кустов'я, і тоді у саді дерева, які приємні на вигляд і добрі для їжі. Що ми маємо тут? Древо. До древа мы еще вернемся, але древо мы уже почули, там это и мир есть, все, что хочется есть, и кветки. Вот кветки это как раз вот то, что здесь, ну я его зусім его нема вот и у Едемському саді, зусім згадок нема. А тут как раз клетки переполняют все. Клетки это знову, здесь ось, ну, як это сказать, поміж природой, культурой, і поміж мужчином, жінчиною. Бачите, там одразу жінчина себе обвіщає квітками. Може, ми тільки що прочитали. Я кветка, вона заявляє. Да? От, коли говорка буде про жіночу, кветка. І це якби ось виновито то, що лучить мужчину, жінчину, що лучить природу, культуру, це кветка, це то, що вельми виразно тут. Вот что я хочу, как бы все побачили, видно добре, что сад, про який йде говорка тут, у пісні він нашмат більш багатий, він нашмат більш подробязний. Ви цей сад уявляєте, ви цей сад можете понюхати, ви цей сад можете покаштувати, посмакувати, і ви його бачите. В адрозненні від Едемського саду. Ну, я ще ось у гэтым садзе тут конкретизуется, ну, небяспека для гэтага саду з боку лісак, што іх там трэба ловіць. У Едемському саді там просто такого... У Едемському саді небяспека укладена у слово «аховывай». Так. А тут уже конкретизуется, что ось ловіться ліс, каб яны нищили виноградники. Виноградники, знову таки, так? Там є виноградники, ми вино вже згадали, але це виноградники, це значить там справді росте все, що можна собі уявити. І от, а що уявити? Вот приємна навока, добре у їжу, і кветки, то, що ніяк до їжі, ніякого дочинення немає, просто пригоже і приємне на вигляд. І це все, це справді сад складаний. Це сад, який, ну, от ми не будемо до зараз займатися, я сподівалася, що ви самі це зробите, бо у нас немає зараз на це часу, просто цей сад, його можна подробязно розкласти на різні узровні світу, от цей сад пісні. Бо він справді вельми шмат про що говорить. І от він розвиває всі абсолютно теми, які були в Едемському саді, але розвиває їх от з перехльостом. Ну і от що, от, якби його самое важное, это все, что про его говорится, все надзвичай позитивне, становче, приємне. І ліски там можуть йому йти, шкоду принести, але ми його оховуємо від їх. Ён нашмат більш складаний за Едем, але ён так само, як і Едем, ён некая малая частка світу. Так? Це, ну, таке, про світ ми вже казали.
Давайте ще на води криху поглядіть. Так? Про води у саді Еденській ми казали достатково. Давайте от 4, 12, 4, 15. 12 і 15 спочатку. Там вже їх зачепили, але ще раз уже приватно сюди. Так замкнути, сестра моя невеста, струмень затримана, запечатанная криница. Струмень, криниця. Криница у садах, колодец живой воды, потоки ливанские. Потоки ливанські. Так. Тут это вот маємо Хаим, это махал такой. Базовое слово якое. Речка невеликая, те ручай великий, криница, струмень, мы по-разному можно нахал перекласти. Кожний это струмень, вот что з этого вірша саме видать, это ще метафора жінчини. Ось, коли говорить мужчина, он женщину пробовала с водой, с криницу. А женщина, и она прям каже ветер. Так. С воздушности. І вода, ось що, вода, жіноча метафора, ми це побачили давно у книзі роду. Так? Пам'ятаєте криниці і колодежі, при яких всіх жінок знаходили. Як тільки виникає це джерело води, це одразу некий образ жінки. Але тут ще цей образ якби ускладняется и удокладняется замкненностью этой воды. Это уже на больше в этом сексуальном плане метафора. То есть женщина завсёды символ, вода символ женщины завсёды, тому что это життєдайність, у принципі. Але вот это запечатанный струмень, замкненная криниця, это что? Что? Это девочка, это девчина. Это девчина, это символ девчины, замкненность этой границы. То есть оно могло разомкнеться, але оно замкненное. Да? Это как раз это вельми важный образ, это вельми важно его разуметь теперь бачить. Что бо ми вот уже так само ще пойдемо потім особно, накольки нам буде дозволяти час, але вот то, що тут як будто на всіх узровнях проходить эта образность, сексуальность, тут не еротизм у даденому випадку менавіта сексуальність. Гэта вельмі важно. Мы коли з вами казали про вот эти литературные криницы в образы, криницы это литературных образов, криницы в сенсі не водяные, словник копая у нас. Пам'ятаєте, ми казали про сумерську літературу, про сумерські криниці, якраз які дають вельми багатую глебу для розвиття теми еротизму на усіх узровнях. І ми колись, ми не згадували якраз тим разом, але колись про його подріб'язно казали, про Енкі і Нінхурсагу, там, де якраз це правообраз Еденського саду, де країна Ділмуну, якої нема смерті, як зрешта тут нема смерті. Як зрешта, так само це відсутність смерті, це важливий вельми образ у Еденському саді, там тема смерті і несмертності вельми важна. У саді самим нема смерті. І от гэта сад, песню так само нема смерти. Так вот гэта у Дилмуні, де нема смерти, де відбувається уводнення Дилмуну Енкі, коли Нінхурсага каже, що вельми цудовний Дилмун, вельми цудовний город, але нема води. Нема води, нема життя. І тексти, де про там весь світ удельничає у уводненні Дилмуну, этого городу, каналами, і вода хлынула в этот город, и город наполнился життем, и это одразу читается на двух узровнях, на узровні, як знову в сумерській мові слово «а» одночасово – це і вода, і семя. І таким чином це одночасова метафора відносин, уже шлюбних відносин, сексуальних відносин Енкі з Нінхурсагою, які уводняє у лоні. І це уводнення у лоні Нінхурсаги одночасово є уводненням каналами, живою водою города, який оживає до життя.
То есть оно вот на двух узроўнях прачытваецца. Вот здесь вот рэха зноў-такі вот гэтага магутнага вельмі вобразу ўсёй этой блізкаўсходняй літаратуры прыходзіць сюды таксама ту песню. Вот калі мы бачым гэтыя запячатаныя крыніцы, замкнёныя воды, хочаце іх прачытаць просто як візуалізуеце як частку саду, хочаце як візуалізуеце зноў-такі як дзяўчыну, як жанчыну. Такі вобраз ускладняецца, да? И вот мы уже другі раз утыкнулись з гэтымі, што потокі лібанскія. Там у Эдене у нас пералічаюцца рэкі. Там, па-першае, сам тэрмін Эден, так, геаграфічны. Вот ён тут, а замест Эдену ёсць Лібан у песні «Песня». І вот тут мы бачым потокі лібанскія. Паглядзіце, як Лібан яшчэ фігуруе ў гэтым тэксце. Это вот тут мы зараз з Лібану невеста, со мною з Лібану прыйдзі. Прыйдзі з Лібану. Паглядзіце, калі ласка, вось это вот мы паглядзелі это 4.15, а раней паглядзіце 4.11. Вось, раней трошечку, 4.11. Сотовым медом стекают в устны твоей невеста, мед и молоко под языком твоим, пах шатов твоих, як пах Лібану. Пах Лібану. Вот мы поглядели, что сад духмяный, Лібан духмяный. Да, это значит, что вот он одразу вот его такая характеристика. Поглядите, коли ласка 5.15, может быть, тут близко будет. 5.15. Ноги яго слупы з мармуру, на подножах з чистого золота стан ягоны, як Лібан, величный, як кедры. Стан, як Лібан, величный, як кедры. А 3.9, вот там вельмі добре ще буде виразно. Паланкін зрабіў сабе цар Саламон з дрэваў лібанскіх. Далей це? Апоры яго зрабіў з срэбра, а білка яго з золата, седзішча яго з пурпуру, сярэдзіна усланая каханнем дачок Єрусалімскіх. Там яшчэ, здаецца, пра нос дзесьці было. Ёсць. Поглядите, як у там Эденя, у князі роду все відбувається. Тут як будуть ці всі духмяності, пригожості і спеції у Лібані. А вот тут вот знайдите вже не з гэтага тексту, з Біблії, всі люди поглядите, Єзекіела, коли ласка, з Єзекіела 31.39. Тут напишу, знайдите. 31.39. Это вельмі кавалак, вельмі прыгожа, вельмі добра зразумець таксама вот гэты вобраз Лібану будзе. Лепш вам дапаможа. Як дыямент цвершы за кремень, я учинил шало твое, не бойся их, а не полохайся поглядал их. Дарма, что я 31. Иезекиил 31, верши 39. И сказал Господь Иакову, Ага. и сказал Господь Иакову, возрасти землю отцов твоих и на родину твою, и я буду с тобою. И послал Иаков, и призвал Рахиль. Нет, это не Иезекиил. Вот Ассур. Вот, это про Ашур. Так. Вот Ассур был кедр на Ливане, с красивыми ветвями, тенистой листвою, и высокий, и ростом. Вершина его находилась среди толстых сучьев. Вот читайте, как бы вельмі добре було, як вельмі виразно було чувати, про що йде говорка, так? Говорка йде про Ашур, про країну, але вона порівнюється з Лібаном, знову кедр лібанський, з пригожими галинами, з тянистою листвою, високим ростом, вершалина сирот толстых суков, ну далеко ли ласка. Воды растили его, Так. бездна поднимала его, реки ее окружали питомник его, и она протоки свои посылала ко всем деревам полевым. Оттого высота его перевысила все дерева полевые, и сучьев на нем было много, и ветви его умножались, и сучья его становились длинными от множества год, когда он разрастался. На сучьях его вили гнезда всякие птицы небесные, под ветвями его выводили детей всякие звери полевые, и под тенью его жили всякие многочисленные народы. Далее.
Он красовался высотой роста своего, длиной ветвей своих, ибо корень его был у великих вод. Кедры в саду Божьем не затемняли его, кипарисы не равнялись сучьям его, и каштаны не были величиной с ветви его. Ни одно дерево в саду Божьем не равнялось с ним красотой своей. Я пошли. Я украсил его множеством ветвей его, так что все дерева эдемские в саду Божьем завидовали ему. Оба-на. Да? Куди ми в виніку прийшли? В виніку ми прийшли, що це те саме, що Едем. Ви бачите, куди что это в образ Либану значит? Это не просто країна. Это по сутності синонім Едему. Тільки, от як з тими самими реками, про які ми казали минулий раз, які актуалізовують все, що відбувається в Едемі, які там зовсім не потрібні для історії, для ходу оповіду, але вони говорять все, що яно вот як вот гэтая рака впливає такою країною, в цій країні от все так і так, як було, так і є. І ми бачимо, що все, що відбувається тепер. І от гэта тут, якби Лібан, це той самий Едем, тільки тепер. Той, який теперішній Едем. І тому гэта всі лібанські порівняння у пісні, бачите, що вони мають вихід на Едем. Просто вихід. Не складаний який-небудь. Что у нас еще вот с этими садовыми проявами? Вот пам'ятаємо там дождь, там це туман, це щось таке було у Ізроду, де складання слова «ет», яке ми могли не видати, як його перекладати. И теперь этим бьемся, потому что кое-что с земли выходит, там я видел, что там несколько складных слов. С земли выходил это «эд» и уводнял все обличие земли. Мы не ведаем, что это говорка йде про туман, який проточувався, так, з яких нижніх резервуарів воду. Це криниця. Тому що вона може значити і то, і навіть вивозили паралелі на месопотамського бога раки Іда. Так, але там ще на початку, перед тим, як Бог садить требі, говорка була, що чому там нічого не росло, тому що Бог не посилав дождю на землю, и не было человека, как обраблять землю. А что у нас тут в этом саде? Кто знает? У нас тут розное надворье. Я думаю, убираться просто давно глянем. 1,67. Вот. Первый раз мы тут надворье некое у нас постоит. Там, где вот так само нема дождю, яркое солнечное надворье. Солнце опалило меня? Да. Не глядите, что я чернявая, что солнце опалило меня. Так. Сыны мати моей угневались на меня, поставили меня стиравши виноградники, а своего винограднику я не устирала. Ну тут мы зараз поки що эту метафору опустим, бо это та самая метафора пильновать виноградники, а свой не устирогла. У яким сенсі свой не устирогла? У тим самим сенсі замкнених криниць. Десь от прикладно. Але тут нас цікавить опалене сонцем я. Ну і сьомим протягується, так? Там, де полдень у нас згадується. У сьомим вірші поглядите далі. Скажи мне, улюбленный души мою, где паствишь ты, где спочивает твой статок о полдні, бо на что каптулялась я по статках сябров твоих. Вот 2.11 у нас там так само. Что інше? Там у нас полдень, сонце. Дождь кончился и перестал. Так.
Краски з'явились на землі, надійшла пора співу. Так, зима минула, дощ скончився. Ну, дощ, так? 5-2 ще здається. Голова моя полная росы, Угу. выдели мои укроплях ночи. Так. Роса, ночь, от то, що ми бачили, ту росу, ніякую росу, дощ бачили, дивну з'яву природною в Едемському саді, тепер от воно все сюди транслюється. І то, про що ми казали минулий раз, давайте, от ви сьогодні вже згадали про вітри, давайте ще раз почитаємо 4-6. Покуль не повеет день, и не нахиляться тени, я пойду на гору мира и на вершину воды. А в Гоголе тут, ну так, чисто мое назирание, коли говорка йде про мужчину, засюди метафора гори некой, вершини и узыходження вверх. А женщина засюди спускается и кажет, что она у долине, у некое расселение. Угу. І так само, це вельми стабільна близькоусходня метафора. От цієї гори, як мужчини, і долини, як жінки. Ми пам'ятаємо, так, що у нас тільки в Єгипті небо – это жіноче божство, земля – мужчинське божство. Во всех остальных культурах, близкоусходних, небо – мужчинское божство, жіноче божство – это земля. И оно само по себе, вот это, коли небо – мужчинское божство, а земля – жіноче, оно тоді вимагає на всю этой бинарной оппозиции вверху-низу, як мужчина як вверху, женщина як низу. Это, по сутности, это и мы это маем и в Месопотамии, мы это маем тут и в этой израильской традиции. Мы этого не маем в Египте. Так, а так остатні традиції – это достатково стабильный образ. И он настолько стабильный, что он просто может навіть тут сама згадка про гору долину, це верх і низ, позначать мужчину, женщину не називаючи їх. Це справді вот таким, ну, устоялым образ, устоялым метафора. Такая на все идет против на Египет. Ну и потом пам'ятаєте, ми про вітри казали, що коли ці реки, 4 реки з Еденські, вони розбігаються від саду, і вони центробіжні, вітри центроімпливі. Ми кличем усходній вітер і заходній вітер прилетять у сад. Сад збирає до себе рух збору, рух наоборот. Это важная вельми речь. И вот с того, что мы бачим, что запродати сад – это вельми складанная метафора, тут песня, как бы она вот ускладняє і без того складанную метафору Єроду. Але давайте поглядим на різні варіанти саду, мужчинський сад і жіночий сад. Жіночий сад – это великий кавалок. Это от 4.12, мы это уже читали, давайте мы еще раз это уже прочитаем, от 4.12 до 5.1. Сколько там идем? 6 вершов. Вот. Вот это как бы будут две концепции, две подконцепции саду у песни. Ну, давайте читаем. Сад замкнутий, сестра моя невеста, струмень затриманий, запечатаная криниця. Ущо, що заходить з тебе, сад гранатовий, з вибраними плодами, і з кною, і з нардом, нард і шафран, аєр і кориця, з усіми древами ладанними, мира і алоэ, з усіми наилепшими бальзамами, криница у сада, колодец живой воды, потоки либанские. Прочнися полночный ветер, приди полдневый, повей на мой сад, хай разольется бальзам, хай коханый мой прийде у свой сад,
и скаштуе свой выбранный плод. Пришел я в мой сад, сестра моя, невеста, набрал мир с бальзамом твоим, поел сотов с медом моим, выпил вина моего с молоком. Все. Это вот это... Штепите. А можно собаку? Тут сад не только для рослин, тут и живёл и водится рослин с молоком. Ёсть и жив. Ну, конечно. Як ёсть молоко, то ёсть. То есть некие козочки, конечно, цядечки, что-то такое. А про пастухов тут особый образ, так? Але гэта ў садзе, молоко, яке ў садзе. І воно знову таки навіть як було саду. А в яких соотносинах яна з садом? Так, у нас садом. Сад замкнутый. Сад замкнёний. Так. Замкнёний, знову на воронений. От. От, знов. Хто очиняє сад, той потонає у любові. Так? Угу. Але поглядите, наскільки вона щільно зв'язана тим садом. Вона фактично, от сказала, що сад метафора я є, вона метафора сада. Да? Вона фактично є тим садом. От вся говорка, яка тут про сад іде, вона вся може бути перенесена на я. Это яна замкненная граница, так? Это яна з гэтымі фрукты. Яна вельмі пераплецена, яна ёсць гэтым самым. То есть это такие вельмі сур'ёзны узровень сада. Поглядите, теперь давайте поравнаем 6, 2, 12. Здесь починається з жіночого голосу, а є інший зовсім сад. Коханый мой спустился в свой сад, до градов А еще ранее. Ну да, можно отсюда, да. Компачиться в садах, как избирать лилеи. Я навижу коханому, а он мне, той, что пащится у лилеи. Так. Пригожая ты, кохана, як тирця, гожая, як Єрусалим, грозна, як полк під стягами. Отвяти в очі свої від мене, бо яны непокоять мяне. Волосы твои, як статок коз, что спускаются с Гильяду. Зубы твои, як статок овечек, что иде с купания. Кожная из них носит бойню, и бесплодной нема щаводи. Як дольки граната шкоты твои. Так, в принципе, можно уже тут кинуть, потому что тут больше это больше идея вот уже поравнание с коханой, да? Можем перескочить тут, давайте вот 11-й еще вот отсюда. Морекова сад спустилася я, поглядеть на краски долины, поглядеть ці засів виноград, ці розпустився гранат. Что наконец этого сада? Вот починається оно з этого коханого спустився у свой сад, так? Что он там робит? До града узелками, как пасется в садах, как сдирать лилей. И он не сад. И он совсем не сад. Кто он в этом саде? Він споживає то, що... Він споживає то, що в саді, по-перше, по-другое. І він, навідуваний, так, фактично. Сад тут абсолютно не суб'єкт. Бачите, коли ми глядели на жіночий сад, сад сам по собі суб'єкт. Це не суб'єкт, це сцена, це місце. У мужчинському саді. Це місце. Причем, поглядите, насколько там вот ореховый сад, там вот ему докладнение. То есть некий такий конкретний сад. Про що це говорить? У його може бути, може навіть це його не один сад. Так? Він прийшов навідати цей сад. Куди людей? Така от як, ще не, ми особливо ще будемо говорити про королівськість, але от його прерогатива, і він утек в цей сад. І він в цей сад сходить ад чогось, так? От цивілізації, коли хочеться. І він йде сюди відпочити. А ён ідзе сюди, от, коли ми слухаємо, що яно у своїм саді, там будуть і сябровки, там будуть і хоры, все.
Ён гэты сад ідзе ад усіх. Уцякае. Якраз тое, што яна там апынаецца ў садзе, это яго здзіўляе. Это як бы не тое, чаго ён чакае ў садзе. Можа, і ад кахання такого цікае ў сад. Это нашмат меншая асацыяцыя чалавека з садам. Это і нашмат менш, скажем так, калі хочаце, менш сур'ёзны сад. Это сад, куды ён можа сысці такі рэтрит, уцёкі. А яшчэ, што мы паглядзелі ў самым пачатку, пра гэта пасвіца у лілеях. Лілея – гэта, зноў-такі, вобраз жанчыны. Пасвіца у лілеях. І ў неё ёсць... Угаренко. Здесь и так. Может быть. То есть, якби лілея для яго, это приємно, это добре. Это то, чого він може, що допоможе йому одійти від всього останнього життя. Йому в этом саді вельми добре. Ён уладар этого саду, это ягоный сад. Ну, или знов-таки, вот он может быть, потому что там вот ореховый сад, есть ореховый сад, есть вот лилеевый сад, там еще какие-нибудь сад. То есть, коли яна сама ее субъектом этого сада, она як субъект сада, для его это вот место, где может что-то отбываться, вельми важное, да? Ну, если для женщины, тут важное ці плодоносить сад. Яна заўсёды згадвае, ці зацвіў виноград, завязаліся гронкі. Яна ідзе гранаты правяраць, ідзе виноград правяраць. То есть яна сапраўды, яна звязаная з плоднасцю. А ён пасвіцца, бачыце, ён ідзе як козлік, як барашек. Ідзе папасвіцца, у прыгожых кветках, он кветачкі пазбірае. Поглядзіце там на тыя кветачкі. То есть это зусім вот розныя ўзроўні адносін у тым саду. І мы будзем яшчэ да гэтага вяртацца, таму што гэта вот важна. Мы зараз бачым як бы два эти розныя сады, але яны абодва складаюць гэты сад песня-песня. Яны камплементарныя тыя сады. І яшчэ у нас адзін вельмі важны момант, якога мы ніяк не можам упусціць. Як прайграецца сад кнігі роду у гэтым садзе, у садзе песня-песня. Мы дагэтуль не чапалі адзін з базавых ключавых момантаў саду кнігі роду. Згадывалі, што там мы пра плады згадывалі, так? Там дрэвы. У гэтым садзе дрэвы, якія, мы казалі, прыемныя на выгляд і смачныя для ежы. І цэнтр цього саду. Там сад цэнтраваны. Чым ён цэнтруецца? Сад кнігі роду. Дрэва жыцця пасярод саду і дрэва веды добра і зла. Гэта ключавы вобраз саду кнігі роду. Мы его пакуль што ніяк самі не застанавілі. Пасярод дрэваў вельмі много, але нечакана сярод гэтых дрэваў у цэнтры саду дрэва жыцця і дрэва веды добра і зла. Ён гэты пардес, калі гэта як пардес, так, ён абсалютна канкрэтна цэнтраваны. Мы пра гэта вельмі падрабязна казалі іншым разам з іншай нагоды. Мы там можам цяпер так проста узгадаць, што это будзе за дрэва. Дрэва жыцця, дрэва веды добра і зла. З дрэвам жыцця зразумела як бы вот усім, так? Это вобраз, які нават любым чалавекам з любой культуры інтуітыўна ўспрымаецца. Дрэва жыцця. Дрэва – это заўсёды цэнтрацыя, дрэва, сусветнае дрэва ёсць ва ўсіх традыцыях. Яно это зразумелы вобраз, так? Чаму дрэва звязваецца жыццём? Пад жыццём маецца на ўвазе жыццё вечнае. Чаму дрэва звязана з вечным жыццём, з несмяротнасцю? Дрэва оно вельмі доўга жыве. На любых узроўнях. На якім узроўні вы не зачапіце вобраз дрэва, ён вельмі добра звязаны з жыццём. Дрэва жыццядайнае, калі яно зялёнае, яно дае прытулак жывому, яно корміць жывое. Дрэва – это сапраўды дрэва, это важная вельмі крыніца жыцця. І дрэва жыцця пасярод саду. І паглядзіце, як яно гучыць.
ми спочатку чуємо про древи, які є приємні на вигляд і добрі для їжі. І одразу якби от приклад, так, древо життя. Посеред саме. Древо життя, ну, приємне, ну, добре для їжі. Це криниця їжі. І нечакано древо веди добра і зла. Як зв'язане між собою древо життя з древом веди? Веда это свет. Ну, якби, В каком в сенсі, безумовно, коли ми просто вот читаем древо веды добра и зла, и этот символ, этот образ, он будет безсенсовным, без древа життя и композиции. Вот. И вот это відрознення от древа життя, это абсолютно уникальный образ. Его не зустрічається більше ніде, накольки ми ведаємо, ніколи, ні в яких традиціях, ні в яких культурах. І навіть не зустрічається, абсолютно не зустрічається більше в Біблії. Просто сам по собі. А то дерево, на яким сидів, я не помиляюсь, один тут здобыть ось руни там, ну не лічиться? Ні, ні. Древо, коли здобывал веду, сидячи под древом, это много. Коли некую веду здобыв, коли вот Один здобывая там руны, алфабет, письмо, так, веду. Будда науку просвітлення отримлює під древом. Древо, алія, оно не зв'язується, древо ніколи не називається древом веди. Це знову оно зв'язується з сусвітнім древом, з центром світу. Такой там вот проводник поміж всеми слоями. Власне, древо веди ми не зустрічаємо ніде. А ще такої веди, не просто веди, а веди добра і зла. И оно навіть для этого, ви этот текст, ми вже з вами з цим текстом много вельми працювали, ви вже бачите, що текст правда супер складаний. Але навіть для этого складаного тексту веда добра і зла, це так само такий складаний символ, так? Вельми складаний символ. І чим і ви слушно кажете, що він має сенс тоді, коли веда – це опозиція життю. Кажемо, коли б було зло, ну, може бути. Чому веда опозиція життю? У гэтым тексте, конкретно у гэтым тексте роду, мы чуем, что гэта опозиція життю кожны раз, калі сустракаем слово веда. Кожны раз, калі згадываецца веда, там вот як змей говорить, так, что вы не помрете, але ведаем. Самый першы раз, калі Бог дае забарону чалавеку, яшчэ да таго, як узнікае жанчына, забарону чалавеку, з гэтага дрэва не еш, бо той дзень, калі з'есі, смерцю памрэш. Змей зноў пра смерць гаворыць. Як бы смерць гучыць кожны раз дзесьці вось такім овертонам, штораз, калі мы чуем пра веду. Але тут яно яшчэ дзесьці, тут не проста веда. Это як бы не любая веда, это веда добра і зла. И это оно ускладняет этот образ. Так, мы вельми легко бачим, что добро, это может быть миризм, так? Мы так говорим, мы это с вами казали. Это миризм, это усё. Это вот это снова бинарная позиция. Поміж добром и злом весь спектр всего остального. То есть, когда мы ведаем добро и ведаем зло, то мы ведаем усё. Але это не просто так. Это не просто универсальная веда. Это не просто веда сусвету. А это веда добра и зла. Вот оно, от коли мы звернули увагу на то, что приємна наука і добре для їжі, добре для їжі вельми підходить для древа життя. Приємна наука підходить для веди, правда? Тому що глядеть – це спостерігати. То, що вока бачить, то є свідомість осенсовує. Як вот гэта, то, што было зададзена для ўсіх дрэваў, гэта дрэва жыцця, дрэва веды добра і зла, тлумачыць вельмі добра. Але па вялікім рахунку, як бы вось уведаць, зразумець, убачыць добро і зло, это дзесьці блізка да разумення убачыць, зразумець, пасцігнуць, пражыць жыццё і смерць.
То есть як бы вот гэтае жыццё і смерць, добро і зло, они звязаныя паміж сабой відносна. Потому что тое, што называецца зло в абстрактным свеце, тое, чаго чалавек унікае, тое, што не спрыяе яму, максімальна неспрыяльная это смерць. Смерць як максімальнае зло таксама. Это як бы один толькі з нюансаў, далёка не все. Мы падрабязна пра гэта казалі іншым разам, а цяпер просто вот так вот нагадаем, да? Што гэта таксама для мяне важная рэч, што добро і зло звязаныя з жыццём і смерцю. І вот калі одно дрэва, калі гэта, ну мы казалі пра тое, што это ўвогуле одно дрэва, што весь тэкст нам паказвае, што дрэва не два дрэва, одно. І як мы памятаем, у канцы ўсёй гісторыі Бог не хоча, каб чалавек працягнуў руку сваю да дрэва жыцця і пачаў жыць вечна, то на пачатку гісторыі ён ніякім чынам не забараняе яму дакранацца да гэтага дрэва жыцця. Так? Ніякім чынам. То есть еш колькі хочаш, жыві вечна столькі, колькі хочаш. І мы не ведаем, ці чалавек еў з гэтага дрэва жыцця да таго, як з'еў з дрэва веды. Забароны няма. Забарона ўзнікае толькі тады, калі ён з'еў з дрэва веды. Пасля таго, як з дрэва веды пакаштаванае, вечнае жыццё зачыненае, недазволенае. Чалавек больш не можа туды вайсці. З дрэвам звязаны вобраз змяі, да? Вельмі моцны. Як бы дрэва размаўляе голасам змея з жанчынай. І гавораць яшчэ вельмі важную рэч. Гавораць, што калі вы з'есце, згадайце в тэксце вучыць, калі змей пытаецца, што з кожнага дрэва ў садзе вам Бог забараніў есці. Жанчына кажа, не. З дрэва, што з кожнага дрэва мы можам есці, але з дрэва, што пасярод саду, яна не ўдакладняе. Функції життя, веди, добра, зла, яна не удокладняє. З древа посеред саду ви просто возьмете. Ні, бо сказав Бог, що тоді, як з'їсть все, смертю помре. На що змій одразу реагує. Каже, не так. Ведає Бог, що коли ви з'їсте, то ваші очі розплющаться, і ви станете як бої, які ведають добро і зло. Тобто веду добра і зла в уговорку змій вносить, а не жанчина. Жанчына ні слова пра гэта не казала. Жанчына сказала дрэва пасярод саду. А змей кажа, што вочы расплюшчацца. Зноў вочы, так? Прыемнае для вока – гэта прыемнае для пазнання, для веды таксама. Ведаеце, што вось у песня там же кветкі з'яўляюцца, якія прыемныя для вока, але іх не ядуць. А жанчына – гэта кветка. І ў нейкім сэнсе яна таксама вядзе да нейкага пазнання і можа тут якая-небудзь ідзе таксама паралель з гэтым дрэвам пазнання. Все, что звязано с визуальным восприятием, звязано с познанием. В любом выпадке. Да? То есть оно знов-таки, оно же вам не говорится в лоб, что такая раскладка, так, якую вы нагадываете, але просто, что коли оно приемное для вока, мы одразу згадываем базу, откуда это приемное для вока починається. Ну, починається з Еденського саду. Там, де приємне для вока, зв'язане з познанием просто. І змій вводить якби нову категорію познання. Ви, перше, ви робитеся як боги, а як боги? Боги ведають добро і зло. Таким чином, у жанчыны, калі яна абдумывае, што ёй рабіць, выбор ведаць або не ведаць, спасцігнуць або не спасцігнуць, спазнаць або не спазнаць. І яна выбірае веду. Выбор веды вядзе за сабою які выбор. Вот як звязаныя тут з жыццём і смерцю. Бог ім паабяцаў, што вы памрэце. То есть як бы драматычнага памірання не адбываецца. Адбываецца, як змей сказаў, што адбываецца не як Бог сказаў, як змей сказаў, але па вялікім рахунку адбываецца тое, што сказаў Бог. Яны робяцца не мёртвымі, але смерцнымі. Яны не паміраюць
як асобы, а яны робяцца смяротнымі як від. Тобто вот гэта зусім іншая рэч. І гэта цана веда. Веда добра і зла приносит, калі хочаце зведаць зло, вы хочаце зведаць смерць. Калі вы не хочаце ведаць зло, ці калі вы не хочаце ведаць смерці, вы не будете ведаць зло. Калі вы хочаце зведаць гэты спектр, калі вы хочаце разумець, вы мусіце гэта пражыць. Відповідно, вот жыццё і смерць робяцца часткай чалавечага здабытку. Нават просто як чалавечага досведу быць чалавекам, досвед быць чалавекам трансфармуецца такім чынам у досвед смяротнасці. Ну, ось так само, ну, наприклад, у езотеричній традиції чиста веда без серця, без любові, це чорноманія, це смерть душі. Ось це чисто такий ментал, інтелект, бездуховний. Ну так. Вот тут ми гэтай ніяких падрабязнасцяў мы тут не маем, але мы тут просто бачым, што калі хочаш зведаць, мусіш пражыць. То, што ты хочаш зведаць. І яны такім чынам робяцца смертнымі. То есть это сапраўды такі вельмі важны момент разумення. І скажем, вот гэта, ну, па шкале добра і зла, якую яны зведаюць, это добра ці гэта кепска, это добро ці гэта зло. Тое, што яны робяцца смертнымі. І гэта вельмі складаная рэч, таму што яно дзесьці вось у адным сэнсе яно вядзе да развіцця. Без гэтага яны застаюцца ў садзе такімі гэтымі матылёчкамі, так? То есть яно ім патрэбнае дзеля таго, каб яны эвалюцыянавалі, развіваліся, трансфармаваліся. З другога боку, яны адлучаныя ад вот гэтай першаснага стану, такого вот просто такой этой само собой зразумелой боскай шчаслівасці. Вот гэтага ў іх ужо няма. Ну, і пры гэтым паглядзіце, што першае, што яны бачаць, і вот гэта зноў вельмі важна. Вочы ў іх расплюшчваюцца, і першае, што яны бачаць, это што вот гэтую какую-то вельмі некамфортную сітуацыю, што яны не аднолькавыя. Што яны мужчына і жанчына, як радасна вітае жанчыну костка ад косткі маёй, цела ад цела майго, калі толькі першыню яе бачыць, чалавек вітае жанчыну. Яму вельмі камфортна гэта, таму што гэта як бы частка яго, так? Такое самае, штосьці такое самае, штосьці вось вельмі яму блізкае. Пакаштаваўшы ад гэтай веды, ад добра, зла, ад смяротнасці, яны бачаць, што яны аголеныя і ім робіцца некамфортна. Некомфортно в том сенсе, что они розныя. Ось, вот гэтая чалавечая дадзенасць, это першае разуменне гэтай дадзенасці, першае, што іхныя расплюшчаныя, наново расплюшчаныя вочы ім паказалі. І гэта, па сутнасці, таксама гульня гэтай песня. Гульня вот у гэтую же самую, у ён і яна. Толькі што зноў паглядзіце, якая гэтая гульня ідзе станоўчая. Тое, што было вельмі некамфортна у эдэнскім садзе, робіцца камфортна і пажадана, і прыемна, і крыніцаю радасці і як бы хутчэй узаемнага узвелічэння, а не сораму у песні. Тое, што крыніца сораму і непрыемнасці там, тое робіцца крыніцаю радасці тут. То есть снова вот это перевертывается, поворачивается налево Эденский сад. То есть, что вот Эденский сад одобрал, сад песня вертая человеку. Вертая одинство. Але тут еще вот это након древу. То есть это там древы не просто древы. Просто кожное древо это то, что мае у сабе штосьці для вока и штосьці для ежи. Штосьці для розуму, штосьці для жыцця. А што мы маем в песні? В песні мы маем названыя дрэвы. Там много дрэваў. Якія там дрэвы ёсць? Орех, кедр. Вот, то з таго, што мы згадывалі, кіпарыс уже быў, гранат быў,
Яблони особливо ми зараз скажемо, тому що яблоні это тут в оглі вельми важний образ. Давайте поглядимо. 1.17 буде. Хотя бы до кругу продержимся. Круг же дома нашего кедра, стойки порысы. Вот, кедры кипариси. Далі, здається, 3.9. 2-3 яблони. До яблоні ми зараз тут знаходимо. Паланкин родил себе царь Соломон с древов либанских. З дерева лібанських. Так. Далі Фігове дерево. 4.14. От фігові вже згадали. Нарты, шафран, аер и коры с усими древами ладогами, мира и алоэ, с усими навесившими бальзамами. Так. 2.12 ми не називали ще. 2.12. А, 2.13. Фігове дерево. Давайте. На фиговых древах завязались и зеленые фиги. Виноградная кветень пустила пар. Пустанька ханая, пригожая моя, и выходит. Фиги это что? Инжир. Это инжир. Мы теперь это называем у нас в нашей теперешней постсоветской традиции назовем инжир. Новозаповедная традиция смоква. Європейська традиція фіги. Так що ми маємо 3 назви на одне дерево, на один плод. Скажімо, як це називати так само, от коли от що по фігі пише у перекладі, а я, наприклад, навіть я не ведаю, що робити. Інжир писати буде не зовсім не біблійна мова, хоча ми тепер це дерево так зовемо. Да? От я вирощувала у себе вдома в горшочку інжир. У мене було много інжиру, ще я купила колись в дендрарії і потім роздавала. І він такий здоровенний такий виростав. Ну, я его называла инжиром, я его не называла ни смоковницей, ни фигою. А я, это знову до того, що я, наприклад, я не ведаю. Вы возьмите латинскую назву, и она не меняется. Як ліпше називати? От бачите, у нас знову до євангельських смаковниць всі вельми привикли. Ну, коли то смаковниця, то і гэта смаковниця. Коли гэта фіга, то і то фіга. Ладно, інжир ми вже викинем, ладно, ми вже не будемо інжиром називати, но все равно вот тепер він пропановує фігу. Побачимо ще, що за таке буде. Але поглядіть ще як цікаво, ще вельми цікавий момент. Апроч того, що тут много різних дерев, відрознення від тих дерев, які там справді є, якби ось фокусом чоловічого життєвого вибору, тут дерева зв'язані є з чоловіком по-іншому. Давайте вот 5.15 и 7.8. 5.15, 7.8. В любым порядку. Я пересмотрю, я почитаю. Ноги його слупи з мармуру, на подножах з чистого золота, Так. стан його як лібан, величний, як кедр. Ось. Йон, кедр. А яна 7.8. Пальма. Ну, Я подумал, узлезу на Узлезу, пальму, ага. ухоплюсь за ее галины, и будут груди твои, як гронки винограду, а дыхание носа твоего, як яблоко. поглядите, яна пальма, финиковая пальма, але заодно и виноград, и яблок. Якби от все разом. Але кожна з їх асоціюється з деревом. Дерево це ще ось ти. І тут, а от тепер давайте справді яблуні стоять особно. Яблуні 2 рази. Велика розкладка йде на яблуні. 2, 3, 7 перший раз і 5, 8 другий раз. Як яблуня серед лясних дерев, так кохана мой серед хлопців. У тіні його мені приємно сидіть, плоди його солодкі смаком. Давид чистовать.
Так, так. До сьомого. Ще А, до далі. 7. Мгм. Увів ён мяне ў дом Ясевы, сцяг яго надо мною каханнем. І от далі. Почастуйте. Почастуйте мяне присмаками, подмацуйте мяне Ага. яблуками, бо я хвора від кахання. І далі. Яго левая рука под моей головой, правая обдымая меня. Заклиная воздушки Иерусалимские, газелями, телами полевыми. Не будите и не обуджайте каханием, покуль сама не пожадаю. Ось. От, може тут що-небудь вам кинулося у очі? О, тут є один дуже яркий момент, яким робить гэту яблуню знову тим садом на виворот. Тут може вельми много про що казати. Чим яблуня приваблена наука? Тому що, поглядите, як яблуня у лісі, так ми кохаємо серед хлопців. Однак, коли там ён кіпарис альбо кедр, так? Зрозуміло, що ён лепше за всіх. А чому ви тут? Чому яблуня? Яблуня, ну, наше не розкошне дерево. Чим яблуня бере? Плодами, солодкими. Плодами, десь ось тим, що вона дає притулок, вот такой некой этой утульностью Тень хорошая от яблони. Тень вельми добрая от яблони. Тень добрый, плоды есть, то есть яблони, и он отрознивается от усих. Вот, это же ясно, что это поравнание идет на користь кахана. В отрознении от усих там какие древа лесные, любые. И он вот такое древо. Утульное, тянистое, плодовое, але про плоды особная оговорка. Вот згадайте, что в книзе роду ми говорили, що так само плод яна сорвала. Яна сорвала плод з древа. Ела сама, дала мужу своєму і ён. Ми не ведали, яке це було древо. У європейську традицію це якраз большой яблук. Ми про це казали. У сходній традиції це гранат. Так? Але там ані яблука, ані гранат, там древо і плод у древа. І як вся історія розворачується. Вона у виніку того, що яна сорвала цей плод, ела, дала мужу своєму і муж їв, яна якраз вбилися у біду, в яку вони вбилися. Вони вийшли на конфлікт з Богом. Яны вийшли на конфлікт одно з одним. Яны не тільки побачили, що яны оголені і почали неким чином ховатися одно від одного, але потім вони почали обвинувачувати одно одного. Яны розриваються. Ця сувість, яка поміж ними була, яку ён прокричав радісно, що вона от костка від костки, тіло від тіла, вона розривається тим, після того, як вони з'їдають плода з дерева. Сапраўды все спыняется, все их комфортное, утульное, утямное и легитимное, так бы мовить, життя у саді спиняється з тим, що вони з'їли той плод. Тобто, по великим рахунку, вся історія зав'язана на тим, що з'їли плоди і все, що було добре, стало кепсько. І вони стратили у виніку вот гэты свой першасний сад. А тут що відбувається, то, що ми вже почитали. Здесь наоборот, яблоки. Пятый. Леки. У пятый веш. Это леки. Яблок это леки. Пятый веш возьмите еще раз. Подмацуйте меня яблоками, бо я хворая. Так? Подмацуйте меня яблоками. Яблок вертає тое, що у яе адабрана. Яна хворая, ёй кепска, яблок дасть ёй эмоцыі і зробіць ёй добра. Вот бачите, это знову та самая картина. Вот что было одобрано там, то и вертается тут. И при тем, тут же вот левая рука под моей головой, правая обнимая меня, ровно наоборот от того, что здарилось у саде. У саде яны разделились, они были одним, стали кожный сам по себе, один супротив другого, а тут они начинают подтримливать один одного. И они в обдымках один одного, а яны знову робяться одним. От бачите, як пригоже, так? От якби воно ось справді все, що сишло у негатив у саді з плодом дерева,
вот тут вот з плодами гэтых дрэў саду ім вяртаецца. Таму тут вот это яблыня якраз это вельмі прыгожа. А і трошечку іншы вобраз, вот паглядзіце зноў з яблыні, это 5-8. Тут, дарэчы, яшчэ, ведаеце, вот у гэтым вот вершы з гэтага, дзе мы толькі што чыталі, яна гаворыць, вот паглядзіце, у 3-м вершы, у ценю яго мне прыемна сядзець. Вот гэтае слово «прыемна», это, ну, хутчэй, это хемадзе, не хмад, да? Там, где она говорит, что мне приемно сидеть, это то самое слово, той самый корень, что там вот это насолоды, якое уживается у саде эденским. Это то самое, вот оно вот это просто уже лингвистичная такая зачепка одного саду за другим. И она там была насолода, якую от этого садят их древо, где-то приносят насолоду. И тут яна мае насолоду, сидячи под этой яблоней. То есть она вот для яе гэтая яблоня, по великим рахунку, это вот тое древо, з якога жанчына з'ела и мужу дала плод, только что в этой истории это древо радости, счастья, любови, уз'яднання и оцеления. Вот это оцеление, момент оцеления, это будет самый важный момент. Потому что, сапраўды, вот люди хворые от моменту саду, вот оно приходится оцеление про что? Про что в ogóle весь этот текст? Про скахание. Вот про скахание. Все, что было негативом, закладзена ў самую першую гісторыю чалавечую, каханне вяртае у той першасны сад, толькі вот ужо на новым узроўні. То, што было цэлае, зноў робіцца цэлым, і гэта, бачыце, вот як тут эта гісторыя, это нашмат больш каштоўна, чым яно было заўсёды цэлым. Цэлае раздзялілася і зноў сышлося, і вот гэта тое, што вот ёсць эти самыя прыгажосць. Давайте паглядзім это 5-8. Заклинаю вас, дочки Иерусалимские, коли сустренете Кагана моего, скажите вы ему, что я хворая от кахания. Нет, это не то. 5-8. Немножко сбить. Это давайте 8-5. Это 8-5. Потому что это же под конец самой истории уже. Кто тая, что заходит в пустынь, притулившийся до кахана. Под яблоней я будила тебе, там зачала тебе мать твоя, там народила тебе родителька твоя. Вот можете шостое вот я завершаю. Приклади меня, як печатку до серця твоего, як печатку до твоего плеча, бо кохання моцне, як смерть, і ревність лютая, як пекло, його іскри огнистые, полымя незгасное. Вот это ну, сюда мы еще придем, потому что это одно из самых важных слов, которые мы уже несколько раз высказывали за этот час. Что меняется вот в этом образе? Вот починається з того самого образу, так? Вони йдуть, вони заходять з пустині, притулившись до кахана. Вони підтримують один одного, яку дорогу пройшовши. Але от далі, який образ, поглядите? Под яблоней? Так, под яблоней я обудила тебе, и далі... Народила тебе, зачала тебе твоя мать. И там, вот, и что, и на ложках это нам. Там и тебе там народила родителя твоя. Все. Значит, це раптом, якби одразу в образ, некалькі тут таке вельми шматслойне материнство. Приходить это вот жаночий образ, не кохання, а материнство, мужчинский образ, дитинство.
вяртанне. Гэта вяртанне ва утульнасць, у камфортнасць. І от калі мы казалі, што от, якщо такой мужчынскі сад, да? Ён прыходзіць туды, каб уцячы ад цывілізацыі. Для яго гэта галоўнае якраз не так зліццё прыроды і культуры, як это вот кавалачак прыроды, які ён можа мець. Это пастаяннае вяртанне, рэтрыт такі у дзяцінства. Вот тут гэтае дзяцінства, вот оно прагаворваецца. Тут цябе нарадзіла маці, тут ты прыйшоў на свет. А чаму она яго нарадзіла пад яблыняй? Може, опять самым початком з гэтым дрэвам? Это зноў это дрэва, это цэнтр свету, гэта плоднасць, это вот все разом. Это вельмі багаты вобраз. Это не маецца на увазе, што пад гэтай яблыняй маці не на поле яго нараджала, ён кароль. Але это все роўна, у якім бы палацы яна яго не нараджала, яблыня вяртае яго туды, таму што гэта цень, гэта любоў, гэта плады, гэта цэнтр свету. Гэта вяртанне у штосьці самае-самае глыбіннае, самае першаснае. Это некі і там тут сапраўды нечакана яблыня паўстае гэтым моцным образом. Можа нават, я не ведаю, але дзесьці на нейкім узроўні свядомасці гэта паўплывала на тое, што дрэвам саду ў еўрапейскай традыцыі сталася яблыня. Здесь вот таким там, ну, бачите, что у нас на генетичном уровне европейской культуры все ведают, что Ева дала Адаму яблок. И нават нас настолько, что этот кадык зовется Адамовым яблоком. Да? Яблок, это все яблок, все ведают, что это яблоко. Вот яблока в Библии нема. Ну там ясно, там нема ни Адама, ни Евы, ни яблока. Так, але тым не менш, як наша культурная традыцыя перакруціла гэта менавіта такім чынам. І от як гэты адзін ідзе, набывае сэнс, то вось тут, у гэтых радочках з песня-песня. Толькі тут, бачыце, яблыня якая. Яблыня, якая вяртае у пачатак жыцця, вяртае ў чысціню, вяртае ў любоў, вяртае і каханне, якое з яблыні звязанае, она хворая, я хворая ад кахання, дайце мне яблык, яны падмацуюць мяне. То есть моц даецца разам з гэтым дрэвам, моц нават перажыць тое самае каханне, якое перахлёстыла, якое настолькі моцнае, што чалавеку вельмі цяжка яго вытрываць, але яблыкі нават і ў гэтым дапамагаюць. Ну тут здаецца, што ўжо яна яго лекуе. Прыкладзі мяне, як пячатку да сэрца дрэва. Там таксама складаны вобраз, прыкладзі мяне як пячатку, бачыце, гэта пячатка, гэта каралевскі сімвал. І он не толькі каралевскі. Но тут перстёнак і пячатка, калі яны разам ідуць, это сімвал лутара. І яна робіцца яму гэтым сімвалем уладарнасці, пячаткай і перстёнкам. Печатка и персона, бачите, это вельмі культурная метафора. Это зусім неприродная метафора. Поклади меня як печатку на сердце свою. На сердце ясно, что висит печатка. Ясно, что на пальце перстёнок володара. То есть вы повинны быть у этой культуры, как разуметь, что на сердце печатка, а на пальце перстёнок. Калі вы гэтага не разумееце, то яно вам будзе без сэнсу, вы тады не зразумееце, чаму яна гэтага просіць. Бо это ад самага простага, там, дзе у цябе пячатка, там покладзі мяне, то есть просто покладзі мяне на сэрца. Да? То есть это просто это сам просто фізічна вы бачыце, што яна хоча. На руку, на сэрца покладзі мяне, але гэта так і гэта ўсё ж такі яшчэ і сімвал улады. Менавіта трапляе. Мы гэта яшчэ в сімвал улады, мы яшчэ з вами вернемся. Я думаю, што мы з садом скончым, мы не будем пачынаць іншага, тому што ўжо не заспеем. Паспрабуйце, калі ласка, на наступны раз. Сведзень прашу. Паспрабуйце менавіта гэтага вобраз каралеўства, караля і гораду.
свае разбяром, мы таксама шмашку вялі прапусцім. Короля и Каралеўства ў сэнсе як інстытуцыя, так? Не як дзяржава каралеўства, а як інстытуцыя. Король, і яшчэ вельмі канкрэтна, у вас можа, вам трэба будзе тут працу невялікую зрабіць, таму што каралеўства, просто паглядзіце король, горад, Иерусалим, вы паглядзіце самого тэксту. Але паспрабуйце пошукаць па Саламону. Чаму Саламон? Чаму это все ж таки песня Соломона? Якое дачыненне Соломон мае да гэтага тэксту? Што Соломон значыць у гэтым тэксце? І па-за гэтым тэкстам. Ввогуле Соломон у традыцыі. Так? Тут все, што вы знойдзеце, будзе вельмі каштоўным. Все, што вы знойдзеце пра Соломона. Город, с тексту глядите. Город, Иерусалим, король. Это все глядите с тексту. Соломон поглядите поза текстом. Просто что вы знаете, что вы сможете накопать на Соломона досье якое, так? Зробите. Что Это маете на увазі город, ну, с так, песни-песням. С песни-песням. Город, Иерусалим, король, с песни-песням. Это одно. И другое, конкретно, потому что Соломон несколько раз згадывается у песни, поглядите, где он згадывается, как он згадывается, и пошукайте, чему он згадывается, кто такой Соломон. Вот это вот, просто пошукайте, бо с песни вы этого не выудите. Это треба ведать так само, як перед тем, як разуметь, кто такой Соломон у песни, но треба ведать, кто такой Соломон у традиции. Так? Там просто поглядеть с Библии звучой. Не только с Библии. Не только с Библии. Поглядите с Библии. Значит, с Библии раз. И с поза Библии, с экстра-лингвистичной литературы два. Соломон вельми популярный персонаж, менавіта не у Библии. У Библии, там вы разберетесь, кто такой Соломон у Библии, кто такой Соломон у библейной истории. Але ён не зусім супадае з Соломоном у легендах, например, с Соломоном у исламе. Он не зусім супадае. И Соломоном, там, ну что, в сучасной культуре вельми много Соломон згадывается. Ну, подані про його. Подані про Соломона. А я зусім не з Біблії. Я не зусім не з Біблії. Это про мудрость Соломона, это тоже не из Библии? Мудрость Соломона, эта книга называется. И это Соломон згадывается у некоторых книгах як автор. При том, что он не есть автором, але он згадывается. Есть, вот вы згадали приповести, есть еще мудрость Соломона. Вельми поздний текст, який не уваходить у єврейську Біблію, але уваходить у некоторые поширенные версии Старого Заповета. Грекомовний текст. А есть еще, мы такі з вами згадували, Псалм Соломона. Соломон якби персонаж у Біблії, апроч сюжетів, де він фігурує як король, є ще Соломон, який фігурує на неким іншому узроўні. І є сапраўды легенди і паданні. Ви порівняйте, коли пошукаєте ці легенди, можете особливо пошукати етіопські легенди. Тому що Етіопія – це зовсім особна історія про Соломона. Можете, вот масонские вы згадали легенды, які так само про Хірама. Так. Але гэта уже это храм. Але знов таки храм з Соломоном зв'язаний вельми щільно, і храм это переоценить просто немагчыма. Значение храму для библейной, постбиблейной и каля библейной традиции. Да? Значит, особенно арабские, особенно. Там не только Коран, там еще будут іншие арабские легенды. Вот. Особенно этиопские, особенно арабские. То есть, что все постбиблейное, так? Это все радикально постбиблейное. Хочете с масс-культуры згадаєте? Горе з дитинства. Ну, добре, що у вас дитинство, у нас оно в Советском Союзе якраз это не было. Это улюблений текст 19 століття, який ввогуле створив пригодницьку детективну літературу. І Агату Крісті, там бібліотеку офіцера Соломона.
що у колекція Соломона, хто не воно виникає, вилазить розпор з сучасних ніяких сюжетних фільмах, яких не з 19 століття, а вже з 21-го. Яке нове все вилазить і вилазить. Цар Соломон, он нещасний. Я йому там приписують, мені здається, зараз. Шмат різного. А чому? Зрозуміло, що ми не маємо, от якби одну таємницю я вам одразу розкрию, у нас немає ніяких археологічних і екстрабіблійних історичних свідчень про існування Соломона. Вогулі нема. А при тим, що по кількості легендів, ён один з парадигмальних центральних персонажів першого тисячогоддя до нашої ери. Він вельми много згадується, і він не порівняний ні з ким по кількості цих легендів. Чому? І що йому вже будуть приписувати все, що хочете, і що в 21 столітті шукають ще те багаті Соломона, дагетуль шукають. І там цілі і експедиції ладять. Такі, які самі собі науковці. І підлічили, які були багаті у цара Соломона, і їх переводили у сучасні там гроші, і колькі він там мав. І я тут сиджу і думаю, так він існував чи ні, що так уже все докладно підлічили. Ну, підлічити можна шмат, що ми ж казали, що і Еден у нас вже знайшли, ну, там у 70 різних місцях у світі, да? І Соломона, звісно. А копії Соломона, які були придумані у 19 столітті, кілька було археологічних знаходок зроблено, дякуючи тому, що хтось шукав цього цара Соломона. Тобто цього всього вельми много. І ви просто спробуйте з цим розібратися, з цим персонажем Соломоном, так? Я вас вельми прошу, просто зробіть цю працю, пошукайте, хто що знаєте. Тому що етіопська історія, вона вельми цікава, арабська історія вельми цікава, і от в ці ось європейські історії про багаття Соломона, звичайно, в арабській і етіопській, вони там про різні речі. Європейські про багаття, тобто це історії, які не зв'язані власне з біблійними текстами, але які яким чином інспіровані біблійними текстами. Вот это вот просто, значит, вот, запомнили, так? Самой песня «Король и королевство» и «Город». И «Король» заодно «Соломон» и «Песня» и «Паза». Вот. Давайте які ще питання на сьогодні. Згадую, що яблук, саме воно, його немає диких ніяких аналогів, тобто воно везде відділити живі. Тому що здесь цікаві яблуки, але я не проверил, може бути трохи Дві культури у світі – кукуруза і яблуки, у яких нема, дагетуль ми не знайшли їх попередників диких. І вони відомі тільки у культурному вигляді. Яблоні і кукуруза. Кукуруза – це вже американський континент. Яблоки – это Евразия и Африка полночная. Колено там есть, они идут, все яблоки полночные. Уже и нема. Але их нема, невідомо нам. Это я кажу, что люди жили это у любом випадку, коли вот ви это у любом месте, у любом густым лесе, який вам здається старим, ви знайдете яблуню, дичку уже здешеву. Яблоки бывают здешевыми, але дикими они не бывают. На жаль, на щастя. Коли ви знайдете яблуню серед любой пущі, значить там жили люди і садили ці яблуні. Яблуні можуть тільки зостатися здешевими від людей. І от ми ведаємо диких попередників усіх рослин, усіх злаків, винограду, усіх самих ранніх рослин. Потім я шмат разів казала, які у близькосходній літературі перші рослини, ось це гурки, виноград і яблуки. Ну, гурки, виноград, все в порядку, а яблуки ні. Яблука ми не маємо диких аналогів. Что, можем мы их просто не, ну, ясно, что мы их просто не знайшли, они повинны были некие быть, не занесли же их нам метеориты. Те же, кто-нибудь так не будет згадуватися. Але ми не ведаємо просто, невідома наука.
Оно в свой час оно вельми моцно про гэта писали, оно ставило у тупик. Ну, як оно повинно быть. Ну вот нема. Просто не ведаю. Тому я тут подробязно я нічого не скажу, це може можна буде почитати ще з условно-готової літератури. Про кукурузу і про яблуки. А про кукурузу наш вам больше говорится, потому что мне вот это американцы вели много доследуют эту традиционную культуру, и кукуруза має велизарное значение вот в старых индейских этих легендах. Она там и человек, и вот из этого она вот кпили, про примитивность этих индейских традиций говорили, что там человек зароблен из зерня кукурузы. Что он мало такие примитивные уявления. А там их сучасные доследчики то почали раскручивать, и там это не только не примитивно, а это наоборот, это складано, как теперь зрозуміти. То есть это вельми складано и вельми разумные, якраз вельми просунутые веды, які проводять аналог поміж зернями кукурузи і чоловіком. І от тоді у зв'язку з гэтым часто вот ви побачите менавіта в тих американських дослідженнях згадку, просто яку вже всі ведають, що ну, кукуруза, вот, а ми не ведаємо, що це вот як яна як дика, і тоді додають заодно як і яблуки. Так? Это, може їх і більше, але я зустрікала тільки згадки на ці дві культури. Кукурузу і яблуки, ну немає, немає. Ми з вами їх ніяк не знаємо. И задачу себе ставить не будем.